Пасяўная кампанія ў раёне ў самым разгары. Ад відна да відна працуюць трактарысты ў полі, каб паспець якасна ў тэрмін пакласці ў зямлю будучы ўраджай. Корэспандэнты нашай тэлекампаніі зазірнулі ў адну з гаспадарак раёна і паназіралі за ходам палявых работ. Дзякуючы спрыяльным умовам надвор'я, аграрыі адкрытага акцыянернага таварыства «Аграгарадзец» выехалі ў поле на 2 тыдні раней, чым у мінулым годзе. Надвор'е спрыяе якаснай закладцы яравых у зямлю, а таму працуюць трактарысты-машыністы ў палях да апошняга сонечнага промня. У такую гарачую пару кожная хвіліна на вагу золата. Неабходна ўсё паспець і ўкласціся ў агратэхнічныя тэрміны. План весеннего сева в хозяйстве составляет 1300 гектар, это и кукуруза, и однолетняя. По видам, значит, 100 гектар яровая пшеница, 200 гектар ячмень, 100 гектар однолетняя и 700 гектар кукуруза, в том числе 200 гектар на зерно. Акрамя пасяўных у гаспадарцы вядуцца і іншыя веснавыя палявыя работы. Вносится органика под кукурузу с одновременной запашкой. Значит, ведется подкормка и заканчивается. Сегодня-завтра закончу подкормку озимого рапса, озимых зерновых культур. И ведем подготовку почвы под посев яровых культур. Это культивация. Внесение минеральных удобрений, основное внесение минеральных удобрений. Работают 2 агрегата. Рабочий с 7:00 до 19:00. Ну, в принципе, настроенные. Оптимистически на работу. Настроение какое? Бодрое настроение. Погода способствует. Техника как готова? Техника готова. 6 энергонасыщенных тракторов. Я думаю, проблем с посевной не должно быть. Перадавік гаспадаркі, механізатар Сергей Козыраў. Вось ужо 28 гадоў ён працуе ў роднай гаспадарцы. Пра такіх, як Сергей Владимирович, звычайна кажуць, дзе нарадзіўся, там і спатрэбіўся. Выхадзец з вёскі путнікі, ён ніколі нават не ўяўляў сваё жыццё па-за вёскі. Калі яму яшчэ старшакласніку раілі ехаць у горад, ён адназначна адказваў «не». Хацеў і любіў працаваць на зямлі. Начал я из КСК-100 скороборочной комбайна. А потом был 1221, Т-150 было, Полесье кормоуборочное, Ягуары, 70-й, 90-й, 28-й трактор. Ну и сейчас 5 лет уже ему, 35-м. Как трактор не подводит? Ну немножко сломался был, сделали, проехали. Імя гэтага чалавека занесена на дошку гонару сельгасарганізацыі. Ён увесь час задзейнічаны па пасеве збожжавых і зернебабовых, рапсу, на рыхтоўцы сенажу і на іншых сельгасработах. На раніцу 11 красавіка ў раёне пасеяна яравых на плошчы 7910 гектараў, ранніх яравых збожжавых 7386 гектараў. Пасеяна аднагадовых траў 384 гектары, яравога рапсу 140 гектараў. Таксама ў раёне актыўна вядуцца работы па падкормцы азімых збожжавых, шматгадовых траў, азімага рапсу і іншых сельгаскультур. Праводзіцца вывазка і ўнясенне арганічных угнаенняў пад яравую сяўбу ўраджаю 2019 года, веснавое ўзворыванне і падрыхтоўка глебы пад яравую сяўбу.